Евангелле паводле Марка, раздзел другі. І па некалькіх днях зноў ён наведаў Кафарнаум, і людзі пачулі, што ён у доме, і адразу сышлося такое мноства, што нават пры дзвярах не маглі памясціцца, і гаварыў ім слова. І прыйшлі да яго насільшчыкі са спаралізаваным, якога ўнеслі ў чатырох. І калі з-за натоўпу не маглі яго паднесці да Ісуса, дык раскрылі дах там, дзе ён быў, і, зрабіўшы дзіру, спусцілі пасцель, на якой ляжаў спаралізаваны. А калі Ісус убачыў іх веру, кажа спаралізаванаму: «Дзіця, даруюцца грахі твае». Былі ж там некаторыя кніжнікі, што сядзелі і думалі ў сэрцы сваім: «Што ён кажа? Блюзніць! Хто можа дараваць грахі, калі не сам Бог?» А Ісус, адразу пазнаўшы сваім духам, што яны так думалі ў сабе, кажа ім: «Што думаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй сказаць спаралізаванаму: „Даруюцца твае грахі“, ці сказаць: „Устань, вазьмі пасцель сваю і хадзі“? Але каб вы ведалі, што Сын Чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі, — гаворыць спаралізаванаму, — табе кажу: устань, вазьмі пасцель тваю і вяртайся ў дом твой». Дык ён адразу устаў і, узяўшы пасцель, пайшоў перад усімі. Так што ўсе дзівіліся і славілі Бога, кажучы: «Мы такога ніколі не бачылі». І Ісус зноў адышоў да мора, а ўвесь натоўп людзей ішоў да яго, і ён навучаў іх. І калі праходзіў міма, убачыў Леві Алфеева, што сядзеў на мытні, і гаворыць яму: «Ідзі за мной». І ён, падняўшыся, пайшоў за ім. І здарылася, калі ўзлягаў пры стале ў доме яго, узлягала разам з Ісусам і яго вучнямі шмат мытнікаў і грэшнікаў. Было бо многа іх, і яны хадзілі за ім. І кніжнікі і фарысеі, бачачы, што Ісус есць з мытнікамі і грэшнікамі, казалі вучням яго: «Чаму ён есць і п'е з мытнікамі і грэшнікамі?» Пачуўшы гэта, Ісус кажа ім: «Нездаровым патрэбны лекар, але тым, што хварэюць. Я прыйшоў клікаць не справядлівых, але грэшнікаў да пакаяння». Вучні Янавы і фарысеі посцілі, дык прыходзяць да яго ды кажуць: «Чаму вось вучні Янавы і фарысейскія посцяць, а твае вучні не посцяць?» Адказаў ім Ісус: «Ці ж могуць посціць вясельнікі, пакуль малады з імі? Дакуль маюць жаніха ў сябе, не могуць посціць. А надыдуць дні, калі жаніха забяруць ад іх, і тады будуць посціць у тыя дні. Ніхто не прышывае латы з новага сукна да старога адзення, бо новая лата раздзярэ старое адзенне, і дзіра зробіцца большая. Ніхто таксама не ўлівае маладога віна ў старыя мяхі, бо віно разарве мяхі, і віно выцячэ, і мяхі прападуць. Таму маладое віно ўліваць трэба ў мяхі новыя». Прыйшлося аднойчы яму ў суботу праходзіць праз палеткі, засеяныя збожжам. Вучні ж яго пачалі зрываць каласы. Дык фарысеі казалі яму: «Вось што робяць у суботу, гэта ж не след рабіць». Ісус жа кажа ім: «Ці вы не чыталі, што зрабіў Давід, калі быў у патрэбе і галодны, ды тыя, што з ім былі? Як увайшоў у дом Божы з Абіятарам першасвятаром ды еў хлябы пакладныя, якіх нельга яму было есці, а толькі святарам, і поруч даў тым, што з ім разам былі?» Ды казаў ім: «Субота ўстаноўлена для чалавека, а не чалавек для суботы. Значыць, Сын Чалавечы ёсць гаспадар суботы. Амін. Хвала Хрысту.